Вітаю, дзякую усім, хто да нас далучыўся. Мы пачынаем прэзентацыю справаздачы. Прэзентацыю справаздачы «Сексуалізаваны харасмент у беларускім грамадстве ў эміграцыі», чаму ахвяры маўчаць і што з гэтым можна зрабіць. Справаздачу падрыхтавалі праваабарончая арганізацыя «Прававая ініцыятыва» і феміністка і праваабаронца Наста Базар. Правовую ініцыятыву у нас прадстаўляе зараз Сергей Устінаў. І Сергей, ён зараз з намі на сувязі. Да вас першае пытанне. Чаму вы падтрымалі гэтае даследаванне? Мы являемся, здравствуйте всем, мы являемся правозащитной организацией в первую очередь. И как правозащитники мы все-таки стоим на интересе каждого человека, права человека, которого нарушаются. Будь то домашнее насилие или сексуализированный харассмент, как в нашем анализе информации. И как раз точкой стала тут недавняя ситуация с одним белорусским журналистом в одном очень известном средстве массовой информации. Так вот, нас удивило то, что только некоторые СМИ открыто заявили об осуждении домашнего насилия касаемо этой ситуации. Остальные СМИ официально отмолчались. Даже то СМИ, сотрудником которого был этот человек. После, конечно, с ним прекратили сотрудничество, но сам факт замалчивания и желание снизить этот градус на этом уровне, конечно, нас поразил как правозащитников. И время от времени вопрос домашнего насилия или харассмента поднимался в активистском секторе, но в основном это все-таки, знаете, закулисные разговоры, да, вне общественных дискуссий. И мы посчитали, что пора время, скажем так, поднять этот вопрос на поверхность, сделать общественную дискуссию. К слову сказать, у нас в организации было принято положение о запрете дискриминации и насилия харассмента в конце 2018 года, как раз после одного такого случая дискриминации. И нам пришлось исключить из членства нашей организации человека за это. Поэтому это важный вопрос для нас, который, еще раз повторю, следует поднимать и не замалчивать. Дякую. Дякую, Сергей. Наста, пра, собственно, само даследаванне, як вы яго праводзілі і к якім вынікам прыйшлі? Так, добрый дзень. Ну, па-першае, вельмі важна сказаць, што гэта не даследаванне. Ўсё-такі даследаванне гэта больш такая маштабная праца. Як бы я не прэтэндую на назву даследавання, гэта справаздача. Чаму і як яна з'явілася? Таму што увесну я запусціла хэштэг «Хопіць гвалціць», які стаў па факту беларускім мету. І пачала з'яўляцца вялікая колькасць гісторый ад беларусак. Аднак у хуткім часе пачалі з'яўляцца гісторыі менавіта харасменту на працоўных месцах. Шчыра скажу, спачатку гэта былі гісторыі пра беларускія незалежныя медыа, потым пачалі з'яўляцца гісторыі з іншых сфер. І калі я спрабавала пра гэта гаварыць, прынамсі, як Сергей сказаў, за кулісамі, мне казалі, што гэта выпадковыя нейкія сітуацыі, гэта так здарылася ў некалькіх месцах, гэта бывае. І тады я задалася пытаннем, наколькі гэта ўсё-такі выпадкова, наколькі гэта не сістэмная праблема, тому што, канешне ж, я ведаю, што гэта сістэмная праблема. Таму я прапанавала правовой ініцыятыве зрабіць такую справаздачу. Дзякую вялікі, што правовая ініцыятыва пагадзілася і падтрымала, і зрабіла гэтую справаздачу. Мэтай было зразумець, чаму так працягваецца адбывацца, чаму у эміграцыі, дзе большасць беларусаў, беларусак, это ўсё-такі тыя, хто адкрыта выказаліся ў 2020 годзе супраць гвалту, супраць дыскрымінацыі, чаму мы працягваем ўсё тое ж рабіць, што было, зразумела чаму, тому што мы жылі ў гэтым, але тым не менш, што зараз такое адбываецца, чаму мы ўслых заяўляем пра адно, пра дэмакратыю, пра свабоду, але не ўслых і не публічна робім іншае. Другое пытанне, безумоўна, было, чаму жанчыны маўчаць, і тут ужо я-то ведаю адказ, але было важна гэта таксама ўключыць у справаздачу, каб все-таки людзі больш разумелі, чаму так адбываецца, што жанчыны маўчаць. І трэцяе пытанне, самае галоўнае, гэта што з гэтым можна зрабіць. І к якім вынікам вы прыйшлі?
Да якіх вынікаў прыйшлі? Жанчыны маўчаць. І я ведаю, ну, зразумела чаму, таму што вось якраз такі прычыны маўчання розныя. Першае, безумоўна, гэта тое, як мы ўсе выхаваны і ў якім грамадстве мы выхаваны. У нас вельмі, на жаль, ёсць такое разуменне як victim blaming, гэта абвінавачванне ахвяры. У прынцыпе, хэштэг «Хопіць гвалціць» з'явіўся менавіта з-за гэтага, таму што калі ў цэнтры Варшавы была згвалчана дзяўчына, беларуска маладая, я спецыяльна паглядзела паблікі польскія, беларускія, і я была шакавана, таму што ў польскіх пабліках была вялікая агрэсія, злосць, негадаванне ў дачыненні якраз да таго, хто гвалціў. Але ў беларускіх пабліках проста ўсе як на падбор пісалі пра тое, чаму яна была адна, чаму яна пайшла без хлопца, чаму яна была п'яная, чаму я была кароткая спадніца, і вось это ўсё. І я тады вельмі здзівілася, але калі праз 5 дзён яна памерла, таму што яна ўсё-такі, это быў моцны напад, яна не выжыла, тады як бы каментары змяніліся, і каментары былі «бедная дзевачка». І вось для мяне вось гэта некае, ну, двулічча, яно вельмі мяне ўразіла, і таму моя рэакцыя была такая, што хопіць пісаць, чаму яна была адна, давайце лепей пісаць «Хопіць гвалціць». Проста хопіць гвалціць і ўсё. Гэта, па мне, дык гэта вырашэнне ўсіх праблемаў. Вось. Але, тым не менш, чаму жанчыны маўчаць? Таму што, па-першае, будзе асуджэнне жанчыны, будзе абясцэньванне яе вопыту, часцей за ўсё. Табе падалося, альбо «а што тут такога?» Плюс трэба таксама разумець, што мы ўсё-такі выраслі вось у гэтай сістэме, калі гэта лічыцца нармальным. І я ведаю, што вельмі шмат, вялікая колькасць жанчын дагэтуль думае, што, напрыклад, калі начальнік альбо нехта вышэйшы па статусу, проста калега, напрыклад, табе лупане па попе, гэта нічога такога, але гэта твае межы і гэта тваё цела. І проста я ў такіх выпадках прапаную заўсёды уяўляць мужчынам сябе ў гэтай сітуацыі і жанчынам уяўляць, а ці магчыма такая сітуацыя ў бок мужчыны, калі на працоўным месцы нехта кажа, які ў цябе сёння сексуальны піджак альбо шлёпае па попе. Ну, мне здаецца, такое немагчыма. Вось, і то бок яшчэ няма разумення самого, а што гэта такое, да? І чаму гэта не окей? Чаму не окей, калі розніца ў заробках можа быць у 4 разы паміж мужчынамі, жанчынамі, кіраўнікамі і падначаленымі. Чаму, напрыклад, уразаюцца заробкі часцей за ўсё ў жанчын, а я ўсё-такі не магу не казаць пра перакрыжаванне агулам сітуацыі і нагадаць, што ў Беларусі 55, по-моему, адсоткаў разводаў у 23 годзе, это афіцыйная статыстыка, і кожны год разводаў болей, чым бракаў, і аліменты не выплачваюцца, і вось гэтыя ўсе жанчыны, сола-мамы з адным, з 2, з 3 дзецьмі трапілі ў эміграцыю, і яны выжываюць тут на здымных кватэрах, і часам за 1200 еўра, мне не зусім зразумела як, асабліва ведаючы, што ў гэтых жа арганізацыях альбо медыях мужчыны зарабляюць не столькі. І таму, мне здаецца, я згодна з Сергеем, прыйшоў час проста пра гэта сказаць голасна, таму што калі я пачала пра гэта пытацца, даведвацца, цікавіцца, безумоўна, я сутыкнулася з супрацівам, прычым як ад мужчын, так і ад жанчын. Таксама, канешне, мне здаецца, што самае галоўнае гэта выбар і кансэнт, гэта згода. Калі ёсць згода, на здароўечка, ніхто ж не кажа, там, не фліртуйце адно з адным, так? Але вялікая колькасць жанчын не звяртаюцца за дапамогай, таму што не хочуць камунікаваць з канкрэтнымі мужчынамі. Не звяртаюцца за дапамогай, таму што ведаюць, што ім трэба будзе камунікаваць з мужчынамі, якія, напрыклад, ужо вядома, вы за тымі самымі кулісамі запрашаюць усіх на каўку, гарбатку альбо на вінцо, і жанчыны не наважваюцца на гэта. Вялікая колькасць жанчын не можа знайсці працу, і ў тым ліку ёсць сітуацыі, калі жанчыны, пачынаючы казаць пра тое, што им не падабаюцца, потым не могуць знайсці працу. І гэта вось той час, калі трэба пра гэта гаварыць. Таму жанчыны не будуць гаварыць, пакуль не будзе даверу, пакуль не будуць іх чуць, пакуль не перастануць іх абясцэньваць. Таму ў тым ліку вось гэтая справаздача, гэта спроба агучыць, спроба быць голасам вось гэтых усіх жанчын, якія маўчаць, каб яны пачулі, што яны не адныя, што такіх сітуацый процьма. І толькі тое, што я ведаю, я на дадзены момант сама ведаю не менш, чым за 40 кейсаў абсалютна розных, і сексуалізаванага харасменту, і дыскрымінацыі на працоўных месцах. Мяне ўразіла вельмі сферы, у якіх ёсць харасмент, таму што это далёка не толькі медыа. І мяне вельмі
уразіла тое, што я не называю імёнаў, мы можам таксама пра гэта пагаварыць, чаму, тому што я не бачу в гэтым сэнсу, але тым не менш, не называючы імёнаў публічна, да мяне звяртаецца вялікая колькасць людзей і пачынаюць называць імёны, кажуць, а это правда, а вот этот, і гэта таксама мяне шакуе. Мы ўсё ведаем, і мы працягваем маўчаць. Окей, агучыць кейс і чым гэта дапаможа? Чым мы можам дапамагчы і чаму гэта можа быць, не ведаю, карысна? Чаму можа быць карысна, тому што я ўсё-таки лічу, што калі мы будзем жыць у больш свабодным свеце, у больш свабодным грамадстве, дзе кожны адчуваюць павагу да сябе, да сваіх межаў, я думаю, што мы зможам больш у тым ліку зрабіць. Мы ж хочам свабоды, дэмакраты, а як мы яе можам будаваць, калі мы працягваем тое самае. Але з практычнага боку? З практычнага боку, пачнем з таго, што жанчынам будзе бяспечней. Я лічу, што гэта абсалютна нармальнае жаданне, каб жанчынам было бяспечна. Я б хацела сказаць і мужчынам, але, на жаль, на дадзены момант я не ведаю ніводнага выпадка пра харасмент у бок мужчыны, асабліва пра сексуалізаваны. Чаму я кажу, на жаль, тому што я ўпэўнена, што такія выпадкі ёсць, проста мужчыны таксама, аказваецца, маўчаць. Вось гэта ўжо да мужчын пытанне, чаму мужчыны маўчаць. Я ведаю, што такія выпадкі ёсць, але мне пра іх асабіста не распавядалі. Тое самае пра жанчыны я хацела дадаць, што мне вядома не менш за 40 выпадкаў, але мне вядома таксама выпадкі, у якіх я ўпэўнена, я ведаю, што гэта было, але самі жанчыны не змаглі пра гэта сказаць, нават мне, ведаючы, што гэта будзе ананімна. І гэта таксама пытанне. Чаму гэта варта рабіць? Таму што тады давайте перастанем хлусіць. Давайте не будзем называць это дэмакратыяй, давайте не будзем казаць, што мы, напрыклад, займаемся правамі чалавека, таму што, на жаль, у сферы НДА і ў праваабарончай сферы таксама ёсць сексуалізаваны харасмент. І тады ў мяне вялікае пытанне, пра якія правы чалавека мы кажам і пра якую дэмакратыю мы заяўляем, калі мы гэтага не робім у тут і цяпер. Трошку я разгубілася, таму што я не надта разумею, як давесці, чаму трэба перастаць харасіць жанчын. Мне здаецца, што таму што жанчына, хочацца сказаць, таксама чалавек, на жаль. Я не люблю гэтую фразу, але ў гэтым выпадку здаецца так. Але ж гэта зразумела, я асабіста лічу, што калі не будзе наступстваў для таго, хто гэта робіць, то бок прагаворваць важна, але ж да той пары, пакуль не будзе наступстваў для гвалтаўніка, для таго, хто неяк не так адносіцца. Простыя словы не тое, што нічога, але не шмат зменяць. Я б хацела сказаць, што з вясны ўжо шмат што мяняецца. І гэта таксама за кулісамі. І гэта не публічна. Але я ведаю пра некаторыя змены, якія пайшлі менавіта з-за гэтага страху, разоблачення. Не хацелася бы, каб людзі рабілі, каб людзі ў гэта верылі. Але чаму што варта пра гэта гаварыць? Таму што мы выраслі ў іншых нормах. У нас была доўгія гады, некалькі дзесяцігоддзяў, у нас была нармалізацыя гвалту. Мы ў гэтым гвалце раслі, як сказала адна з экспертак, дарэчы, якая прымала ўдзел таксама ў інтэрв'ю, Антаніна Сцебур, мне вельмі спадабалася, як яна сказала, што калі мы глядзім, як людзі, напрыклад, 12 гадзін сядзяць і слухаюць аднаго чалавека без мажлівасці выйсці ў прыбіральню, без мажлівасці паесці, і мы смяемся з гэтага і кажам, так і мы трэба, яны самі выбралі, я думаю, усе разумеюць, пра якіх людзей і каго яны аднаго слухаюць доўгія гадзіны у Беларусі. І мы да гэтага ставімся нармальна кшталту. Яны ж самі гэта выбралі, так і мы трэба. Але гэта і ёсць нармалізацыя гвалту. Калі мы ведаем пра хатні гвалт, які адбываецца за сценкай, але нічога не робім, калі мы ведаем, што адбываецца у нас на працы з нашымі калегамі, калежанкамі, нічога з тым не робім, адбываецца нармалізацыя гвалту. Таму тут пытанне не ў тым, што і ўсе праснуліся віноўнымі. А пытанне ў тым, што трэба ўводзіць гэта разуменне нормы, потому што у мяне ўражанне, што мы жывём у двух вымярэннях. У адным вымярэнні мы выходзім, мы кажам, што нам важны правы чалавека, што нам важны узаемапавага, што мы такія прыўкрасныя, цудоўныя, як там было ў 20-м годзе, неверагодныя, а на справе мы робім іншае. І гэта нібыта неправда. Нібыта, калі гэта ніхто не бачыць, то гэта гэтага не існуе, але гэта існуе. Ці можна што-небудзь зрабіць
акрамя прагаворвання? Безумоўна, распавядання безумоўна, беларускай? і гэта толькі першы крок. Вось гэта справаздача, гэта першы крок. Я б нават сказала, што сама справаздача гэта адна частка з вось усяго, што робіцца, таму што я думаю, што ўсё-ткі ў нейкі час, у нейкі момант жанчыны пачнуць гаварыць. Я разумею, што, на жаль, а вось і не, ведаеце, што я хацела сказаць, я разумею, што, на жаль, трэба, каб была адна судовая справа, а цяпер разумею, што не, таму што у нас была одна судовая справа не так давно ў сітуацыі харасмента ў вышэйшай навучальнай установе, і што напісалі беларускія медыа, што спадар Селецкі выйграў еўрапейскі суд і апраўданы ў сітуацыі харасмента, але гэта лухта. Ён апраўданы у тым, што яго звольнілі неправільна. Гэта быў суд не пра харасмент, ніхто не даказваў, што ён не харасіў студэнтак. Быў суд менавіта па тым, што яго ЕГУ звольнілі некарэктна. І мне пытанне вялікае, конечно, да ЕГУ, іх што няма юрыстаў, каб звольніць нармальна. Ну, карацей, і там была таксама, там была знешняя камісія, якая была не афіліраваная да ЕГУ, але пры гэтым у ёй не было, напрыклад, псіхолага, а там павінен быў быць псіхолаг. Такім чынам таксама можна было апеліраваць да таго, што гэтая камісія, ну, як бы была не зусім правільная. І ўсё, і мы спусцілі на тармаза. І ўсе забылі, і ўсё нармальна. Калі ёсць публічныя асобы, якія ўжо нават дазваляюць сабе публічна казаць, ну б'ю я жанчын, і што? А потым гэтых асобаў працягваюць запрашаць на імпрэзы, на мерапрыемствы, і ніхто нават не напіша, што слухай, ну гэта не окей. Ну тады мы нічога не памяняем. Калі працягваюцца такія сітуацыі, і мы працягваем маўчаць, калі гэта окей, так кажыце пра гэта ўслых. Кажыце ўслых, што так, я лічу, што можна, там, не ведаю, біць па попе жанчын, я лічу, што можна даваць там сексуалізаваныя каментары, я лічу, што можна прапаноўваць секс пацярпелым альбо, напрыклад, жанчынам пасля калоніі, якія просяць падтрымку і прыязджаюць у абсалютна разгубленым стане у эміграцыю, ім патрэбна падтрымка, а з імі фліртуюць. Ну, сур'ёзна, няўжо мужчыны не думаюць, што ў гэты момант, ну, гэта не пра пачуцці і не пра свядомы цвярозы выбар, каб даць згоду, таму што чалавеку патрэбна проста падтрымка. Таму што можна рабіць? Трэба даваць, што я лічу, варта рабіць, што я, прынамсі, сама хачу рабіць. Даваць падтрымку жанчынам, ствараць прастору для магчымасці пра гэта гаварыць. Таму што, на жаль, таксама ёсць сітуацыі, калі жанчыны звяртаюцца па дапамогу, і ім гэту дапамогу не аказваюць. У тым ліку журналісткі. Прычыны розныя. У мяне таксама пытанне, чаму, напрыклад, арганізацыі, якія заяўляюць пра тое, што яны падтрымліваюць журналістаў, у некаторых выпадках не робяць гэтага. Ці не таму, што яны сябруюць з тымі, супраць каго журналісткі пішуць альбо заяўляюць. Таму стварыць прастору для жанчын, каб яны маглі спакойна гаварыць. Стварыць інфармацыйныя кампаніі, каб жанчыны разумелі, куды ім звяртацца. Таму што я, напрыклад, на днях кансультавалася з ЦБС, вельмі ўсім раю. Яны, калі нават самі не ведаюць дакладна, куды пайсці, яны ведаюць, да каго звярнуцца. Дык вось, напрыклад, па пытанням працы у Польшчы ёсць цудоўная такая дзяржаўная структура, не арганізацыя, інспекцыя працы. І вось туды можна прыйсці, асабліва, калі у вас ёсць доказы, і сказаць, а ў мяне вось такая сітуацыя на працы. І тады гэта інспекцыя павінна прыехаць да цябе на працу, павінна расследаваць, а што там адбываецца, ну і казаць а-та-та і гэтак далей. Ну і мне здаецца, што проста калі жанчыны будуць гэта ведаць, альбо калі мужчыны будуць ведаць, што жанчыны гэта ведаюць і могуць звярнуцца, то ўжо шмат чаго зменіцца. У нас ёсць пытанне у нашым чаце, ці будзе даследаванне, звязанае з гвалтам у сям'і? Таму што эміграцыя таксама можа спрыяць павелічэнню і замоўчванню такіх сітуацый. Я вельмі б хацела, каб яно было. Трошку тады трэба адступіць да іншай тэмы, таму што мы усе ведаем, што Беларусь зараз не ў прыярытэце у фінансаванні, у падтрымцы, і з кожным годам гэта гора і горы, але па назіранням маім і маіх калежанак у гэтым годзе, прынамсі, я ведаю дзве арганізацыі, якія аказваюць сэрвісную дапамогу жанчынам, беларускія арганізацыі, якія дагэтуль працуюць і на Беларусь, і на эміграцыю, іх не падтрымалі амаль ніхто заяўкі. І тут таксама пытанне, мне здаецца, што гэта агульная вось гэта сітуацыя, што зараз не да гэтага, зараз нам трэба палітыка, эканоміка, а вось потым калі-небудзь. Толькі праблема ў тым, што рэабілітацыя пасля рэпрэсій, пасля калоній, пасля вайны,
добраахвотнікаў, напрыклад, яна павінна быць і добраахвотніц, дарэчы, яна павінна быць даволі доўгатэрміновай, а яна кароткатэрміновая. І мы у хуткім часе просто захлябнемся ў хатнім гвалце, у тым ліку эміграцыі. Я ўпэўнена, што ў Беларусі, безумоўна, все шмат страшней, чым было до 2020 года, калі там, прынамсі, існавалі НДА арганізацыі, якія дапамагалі жанчынам. Вось, таму, канешне, у планах ёсць пытанне толькі ў рэсурсах. І калі ўжо гэтае пытанне стала, то я скажу, што так, гэта вялікая праблема, проста што сёння справаздача у нас пра сексуалізаваны харасмент, але ў лістападзе за 1 тыдзень я размаўляла з 4 беларускамі, якія знаходзяцца ў Вільні і ў Варшаве, пасля збіцця іх партнерамі, 3 з которых былі беларусы. І я лічу, што гэта велізарная праблема, з якой мы яшчэ сутыкнемся. У нас прыляцела пытанне да папярэдняга вашага адказу. Просяць, не ўсе ведаюць, што такое ЦБС. Ага, так, прабачце, гэта Цэнтр беларускай салідарнасці, арганізацыя, якая знаходіцца ў Варшаве. У іх ёсць сайт, у іх ёсць соцсеткі, у іх ёсць бясплатныя кансультацыі юрыдычныя. Да іх можна напісаць у тэлеграме ў чат-бот ЦБС і запрасіць юрыдычную кансультацыю і з вами пагаворыць, таму што калі я размаўляла, таксама я пытала, ці можна, напрыклад, падаць на аліменты, калі тата ў Беларусі, а жанчына ў Польшчы, таму што такая сітуацыя вельмі распаўсюджаная. І вельмі шмат залежыць ад шмат такіх фактараў, таму яны параілі прыходзіць і з кожным сваім кейсам пытацца, таму што ўсё гэта будзе індывідуальна. Вось, таксама, калі мы кажам пра кансультацыі і пра падтрымку, ёсць польская арганізацыя Фемінатэка, якія аказваюць у тым ліку юрыдычную падтрымку, у тым ліку ў судзе. У іх ёсць лінія па-украінску, па-расейску, але я з імі камунікавала якраз, мы разам рабілі марш памяці Лізы ўвесну і разам з польскімі, з украінскімі, з беларускімі феміністкамі. І якраз Фемінатэкі мне казалі, што калі беларусцы важна, каб з ёй камунікавалі па-беларуску, проста напісаць першапачаткова імейл і запрасіць перакладчыцу, яны абавязкова будуць разам дапамагаць. Ну і таксама вось гэта наступны крок пасля справаздачы, гэта збор інфармацыі максімальнай у Літве, у Польшчы на пачатак, таму што ўсё-такі тут больш за ўсё беларусак. Але у ідэале, канешне, я буду збіраць інфармацыю па максімальнай колькасці краін, у якой жывуць зараз беларускі. Вось калі вы запусцілі хэштэг «Хопіць гвалціць», колькі, ці ёсць нейкія там лічбы, колькі гэта было гісторый, і ці ўразілі яны вас, па-першае? А па-другое, вы проста як бы збіраеце гэтыя гісторыі, ці неяк дапамагалі у тым ліку гэтым жанчынам? Канешне, дапамагала. За вясну у мяне было каля 100 запытаў у асабістыя, пачынаючы ад падтрымкі, псіхалагічнай падтрымкі, і гэта таксама, дарэчы, ёсць арганізацыя, беларуская якраз такі арганізацыя Olivia.help.org, яны надаюць бясплатныя кансультацыі, у тым ліку псіхалагічныя, у сітуацыі хатняга гвалту, у сітуацыі збіцця і гэтак далей. Так, колькасць гісторый, я ведаю, што ёсць такая праграма класная, у журналістаў дакладна яна ёсць, калі можна напісаць і знайсці ўсю інфармацыю ў інтэрнэце, у мяне такой праграмы няма, але я ведаю, што хэштэг пайшоў шырэй, чым Інстаграм, таму што я ў Інстаграме яго запусціла, ён быў у Фейсбуку, ён быў у Твітары вельмі моцна. Мне хапіла Інстаграма, можна зараз убіць хэштэг «Хопіць гвалціць» і паглядзець, колькі там пастоў і колькі гісторый. Таксама мяне ўразіла, таму што вялікая колькасць гэта мае сяброўкі, калежанкі. Таксама мяне вельмі ўразіла, што офлайн было шмат расказана гісторый і што некаторыя жанчыны толькі зараз успомнілі, што з імі адбылося. І гэта таксама варта вельмі агучваць, што у сітуацыі, калі адбываецца гвалт, калі адбываецца нават харасмент, ну, то бок не абавязкова там ужо сексуалізаваны альбо гвалт, альбо фізічны гвалт, часта вельмі жанчына сама пераконвае сябе, што ёй падалося, што гэта не так, плюс вось гэта сацыяльны ціск, што ты сама вінавата, ты неправільна адказала, неправільна адзелась, усё што заўгодна ты, а не чалавек. І насамрэч так у псіхікі ёсць такая асаблівасць, яна выцісняе гэта, і вось мяне, мабыць, уразіла вельмі, што жанчыны пачалі ўспамінаць сітуацыі, якія былі там у іх 15-16 год, напрыклад, пра якія яны не памяталі нават. Вось. І што датычыцца дапамогі, так, безумоўна, гэта было вясной, улетку неяк было меней, але, можа быць, таму што я была менш у соцсетках. Увосень зноў, за восень нават я ўжо
Не люблю назваць гэта кейсамі, не люблю KPI і падлікі, але аказваецца часам яны патрэбны. Вось за 3 месяцы восені было 57 зваротаў абсалютна розных, пачынаючы ад падтрымкі пасля зняволення, у адаптацыі, у рэлакацыі, ну і большая частка это ўсё-такі пра харасмент, пра гвалт хатні, пра збіццё і гэтак далей. А пытанне ёсць такое, ці былі сярод тых, на каго хто крыўдзіў жанчын, нейкія вядомыя персоны, і што вы робіце з гэтымі кейсамі? Ну, вось вы ведаеце. Хачу пагаліцца нагала. Ну, типа, я не ведаю, што рабіць з гэтым. Гэта таксама важнае пытанне. Дарэчы, мы з Сергеем Устіновым абмяркоўвалі наконт імён, чаму, можа быць, нават і Сергей можа адказаць, чаму мы вырашылі не назваць імёны. Сергей? Ну, Сергей, откажете на это питание? Да, я на связи. Ну, понимаете, у нас не было цели устроить какой-то ульбасрач. У нас есть цель изменить ситуацию. Потому что вот как раз таки количество собранных кейсов говорит о том, что проблема достаточно распространенная. И это есть только те случаи, кто рассказал, которые нам известны. Многие не смогли рассказать по вышесказанным причинам Насти. И поэтому опубликовать, конечно, можно, но потом что? Наша задача как бы не наказать организации, в которых эти люди работают. Наша задача, наоборот, помочь этим организациям найти правильные решения, выработать механизмы реакции на подобные случаи. Ну вот если уже, конечно, и мы готовы содействовать, вырабатывать эти механизмы, консультировать эти организации, ну, конечно, если уже не захотят менять ситуацию, ну, тогда, возможно, назовем эти лица. То бок у вас ёсць у планах неяк звяртацца, не ведаю? Безумоўна. Безумоўна, я б яшчэ хацела дадаць, што ёсць такая цудоўная суполка, якую, мне здаецца, ўсё больш пачынаюць заўважаць. Гэта фем-супольнасць Беларусі. І фем-супольнасць даволі актыўная і даволі моцная, крэпкая. І мне вельмі радасна з'яўляцца часткай гэтай фем-супольнасці і бачыць, як мы за 4 гады таксама як бы сталі акрэплі і сталі больш уплывовымі і больш чутнымі. Феміністкі з задавальненнем могуць прыйсці прачытаць лекцыі, з задавальненнем могуць дапамагчы скласці дакумент, які, напрыклад, можа быць у кожнай арганізацыі ці медыа супраць харасменту, які падпішуць усе. Я б толькі хацела яшчэ нагадаць, што феміністкі апроч усяго таксама працуюць, і гэта ўсё павінна быць праца, таму што вось гэта давайце вы нам усё зробіце, яно так не працуе. Вось, тым не менш, што рабіць, ёсць да каго звярнуцца. Ёсць да каго звярнуцца за лекцыямі па антыдыскрымінацыі, за лекцыямі па гендэрнай роўнасці. Калі цікава, а што ж гэта такое? Чаму раней гэта была норма, цяпер гэта не норма? Таму так, звяртацца. Што датычыцца імёнаў, я згодна вельмі з Сергеем, як бы у мяне і свая таксама пазіцыя ёсць. Пасля якраз такі ўжо таго, што Сергей упамянуў пачатку, пасля сітуацыі, якая была вясной, калі былі публічныя імёны названыя, я потым праз нейкі час чытала ў Фейсбуку гісторыі, якія мне былі абсалютна непатрэбныя, нейкія падрабязнасці жыцця гэтага чалавека 10 год назад, што ён і тады быў дрэнным, таму што там, не ведаю, не пасіраў шкарпэткі ці нешта яшчэ. Я не хачу гэтага ведаць. Ну і па-харошаму я не тое, каб хацела, каб яго звольнілі, да? Ну, это ўжо пытанне да працадаўцы. Але пытанне ў тым, што гэта змяніла. Ну, а ці змяніла гэта нешта? У мяне засталося пытанне пасля вясны, таму я прынцыпова вырашыла, што калі я пачала збіраць інфармацыю, калі я пачала пра гэта гаварыць, ну, а потым я ношу ўсё само, як снежны ком, ужо людзі самі звяртаюць, самі кажуць. Што мне яшчэ, я хочу сказаць, што пасля кожнага інтэрв'ю, пасля кожнай нейкай размовы на гэты тэмат, да мяне падыходзяць людзі і кажуць, а правда, што вот это то-то, а правда, што вот это то-то. І мяне гэта вельмі здзіўляе. Усе гавораць пра адных і тых жа людзей. Усе ўсё ведаюць. Давайце перастанем хлусіць. Мы ўсе, большасць людзей ведае тых, пра каго не тое, што чуткі ходзяць. Ведаюць, што робяць гэтыя мужчыны. І ў мяне тады пытанне, і ўсім ок з гэтым. Я кажу зараз не пра жанчын, якія пацярпелыя, таму што я разумею, чаму яны не кажуць. Але я кажу пра тое, што вось можна пасмяяць, дык гэта вядома, што ён там па дзяўчынам ходзіць. І кропка, і вас гэта задавальняе, вам гэта окей.
Таму у меня такое пытанне. Вось таксама не бачу сэнсу ў назваць імёны, таму што вось гэта практыка выключэння, cancel, да, я думаю, што было б цудоўна, каб у нас была насамрэч грамадская дыскусія, як потым чалавеку рэабілітавацца, як чалавеку вярнуцца. Але гэтым дакладна буду займацца не я. Вось гэтым якраз могуць заняцца мужчыны, прапанаваць нейкую сістэму рэабілітацыі, што трэба зрабіць, як бы што грамадству будзе дастаткова, каб зноў чалавек быў як бы рукапажатны. Праблема ў тым, што ён і так рукапажатны. Яны і так працягваюць адно аднаму дапамагаць, адно аднаго пакрываць, і вось гэта сумна. І вось гэта трэба мяняць, я лічу. Добра, і як я разумею, гэта ж не нейкая такая канчатковая справаздача, і болей мы гэтым не займаемся. То бок Гэта пачатак. Гэта пачатак. Што далей, ці можа ёсць нейкія планы? Планы, безумоўна, ёсць. Як я ўжо агучыла раней, што першая гэта інфармацыя. Максімальна даць інфармацыю жанчынам, ну і мужчынам, калі яны трапляюць у такую сітуацыю таксама. Але я кажу пра жанчын, таму што, на жаль, статыстыка паказвае, што гэта ўсё-такі большасць, як і ў гвалце хатнім, гэта ўсё-такі і ў сексуалізаваным гвалце, агулам, не толькі на працы, гэта ўсё-такі большасць жанчыны, і толькі вельмі невялікая колькасць гавораць пра гэта публічна, і з гэтай невялікай колькасці, зусім невялікая колькасць ідзе далей, напрыклад, у суд. Вось, таму першае, гэта ўсё-такі даць прастору, даць мажлівасць жанчыне хаця б агучыць. Некаторыя гісторыі, якія мне расказвалі, жанчыны казалі, што я не хачу з гэтым нічого рабіць, я не хачу назваць імёны, я не пайду разбірацца, але мне проста важна, што я гэта магу сказаць услых некаму, што гэта не толькі я пра гэта думаю, што гэта атрымаць нейкую зваротную сувязь, што так, гэта не окей, ты маеш рацыю ў тым, што з табой, што табе дрэнна, і плюс нагадаю, калі ласка, памятайце пра тую самую Алівію Хелпорг, пра псіхалагічную дапамогу. Ёсць і іншыя таксама арганізацыі, не ўсе як бы публічацца, але яны ёсць, фемсектар працуе, сястрынства існуе. Вось, таму даць прастору для таго, каб жанчына магла казаць, даць падтрымку інфармацыйную, куды звяртацца, гэта я лічу самым важным зараз. Калі жанчына будзе ведаць, куды звяртацца, я думаю, што гэта ўжо вырашыць вельмі вялікую колькасць праблемаў. Калі мужчыны будуць ведаць, што знаходзішся ў міграцыі, шантажаваць, што я цябе звольню, калі ты, не ведаю, не будзеш працаваць у выходны, альбо калі ты не пойдзеш са мной ў рэстаран, што як бы, ну, не зусім. Таму што мужчыны разумеюць уразлівы стан жанчын, жанчыны ў міграцыі, мы усе павінны вучыць новую мову, а калі мы кажам, напрыклад, пра вузкія спецыяльнасці, як журналістыка, ну, то гэта трэба вельмі шмат вучыць іншую мову, каб у ёй быць прафесіяналкай у журналістыцы, так? І, як бы, гэта дае яшчэ больш улады, што ты ж нікуды не дзенешся, таму я магу тут цябе накідваць працу на цябе, абясцэньваць, працаваць у выходныя і плаціць 1000. Вось. Калі мужчыны будуць ведаць, што гэта не окей, што жанчыне ёсць куды звярнуцца, тады, мне здаецца, ўжо будзе мяняцца. І плюс наступнае абавязкова, канешне, гэта трэба падтрымка ў выглядзе трэнінгаў па асертыўнасці. Ёсць цудоўная школа асертыўнасці для дзяўчынак і жанчын ВНДО, прынамсі ўсе, хто ў Польшчы, я вельмі раю, калі ласка, калі вы гугліце, сачыце, таму што ўжо ёсць мінімум 3 беларускі трэнеркі, якія вядуць ВНДО, ёсць украінкі, ёсць полькі. Я думаю, што шмат з беларускага ўжо па-польску таксама разумее. Гэтыя трэнінгі звычайна праходзяць бясплатна, і гэта таксама такая каштоўнасць і важны такі момант правядзення гэтых трэнінгаў, каб яны былі дасяжныя для ўсіх. Але, безумоўна, я б вельмі хацела, каб большасць беларусак прайшла гэтыя трэнінгі, і было б здорава, каб, напрыклад, в арганізацыях, у медыях, закладваючы бюджэт на наступны год, было ўпісана, напрыклад, правядзенне трэнінгу асертыўнасці для працаўніц. Вось, это мінімум, які, я думаю, варта пачаць, каб не было як бы вось такой траўлі і пагоні, а каб было насамрэч лагоднае, уплывовае, павольнае паляпшэнне да лепшага. А калі вы казалі пра вось гэтая сітуацыя, пойдзем у рэстаран ці зволю, гэта прыклад ці рэальны кейс? На жаль, любы прыклад, які можна выдумаць з галавы, будзе рэальным кейсам, я так скажу. Я не магу казаць канкрэтнай гісторыі, таму што ў мяне ёсць абавязак ананімнасці і канфідэнцыйнасці, і я разумею, што па нейкай гісторыі можна пазнаць жанчыну, а жанчыны менавіта з-за гэтага і маўчаць, таму што яны не хочуць, каб іх пазнавалі, таму што часцей за ўсё пасля таго, як жанчыны пра гэта гавораць, на іх яшчэ большы ціск.
Але і рэстараны, і секс, і камандзіроўкі, і секс без згоды, і праца больш за норму, і хлопанне па попе, і сексуалізаваныя каментары, і лайкі выключна на якія-небудзь прыватныя сторыс, на іншыя не, але вось на якія-небудзь прыгожыя абавязкова, і сваё вельмі важнае меркаванне, якая ты сексуальная, гэта ўсё, на жаль, ёсць. Ёсць яшчэ пытанне з чату. Ці магчыма сцісла ахарактарызаваць адрозненне сітуацыі ўнутры Беларусі і ў эміграцыі? І куды звяртацца? Для гэтага, на жаль, унутры Беларусі трэба быць. Я не там, і я з 20-го году вырашыла, што не зусім я маю права казаць, што рабіць людзям у Беларусі. Я магу толькі падтрымліваць, што намагаюся рабіць. Я упэўнена, што ў Беларусі ўсё шмат горай, проста таму, што там узровень нармалізацыі гвалту яшчэ большы. І для того, каб выжыць, я думаю, што ўсе ведаюць, што людзі адпраўляюцца ў такую унутраную эміграцыю. Большасць з іх проста выжывае. Некаторыя абсалютна вырашаюць для сябе працягваць жыць, гэта таксама нармальна, таму што іначай, разумеючы ўсё, што вакол адбываецца, вельмі цяжка. Некаторыя закрываюць вочы, і я думаю, што там сітуацыя шмат горай. Проста уразлівасць іншая. Уразлівасць у Беларусі таксама важна сказаць, напрыклад, вядомы прыклад, што калі жанчына звяртаецца ў міліцыю па сітуацыі хатняга гвалту, вось адзін з прыкладаў быў, што а ў жанчыны былі косы заплеценыя, дрэды, і канцы былі чырвоныя, белыя, ёй збрылі гэтыя дрэды, і на яе завялі пратакол за адзіночны пікет. Зразумела, што ніякую справу па хатняму гвалту не распачалі. Гэта было ўжо, здаецца, 3 гады назад. Але мы ведаем сітуацыі, калі жанчын шантажуюць іх муж'я, кажучы, што калі ты пойдзеш у міліцыю, я пакажу фотаздымкі з пратэстаў. Гэта тыя самыя мужчыны, якія таксама былі на пратэстах, і гэта таксама трэба гаварыць. Не кажучы ўжо пра тое, што людзі, якія разганялі пратэсты, я не думаю, што для іх гэта бесследна прайшло. І я думаю, што іх узровень агрэсіі таксама вельмі высокі, і ўзровень хатняга гвалту ў гэтых сем'ях таксама вельмі моцна вырас. Калі казаць пра сітуацыю харасмента, я думаю, што ў Беларусі, прынамсі, давайце так, пакуль я была там, я ўпэўнена, што там усё яшчэ горай, проста таму, што там гэта яшчэ больш норма. Гэта яшчэ больш норма, што табе кажуць, ты ўкрашэнне калектыва. Прабачце, ваза ці што, ці шафа ўкрашэнне калектыва. Не экспертка, не разумная, а ўкрашэнне. Мне здаецца, там яшчэ больш гэтага, на жаль. Ці засталіся ў Беларусі нейкія арганізацыі, да якіх яшчэ можна звярнуцца? Унутры Беларусі мне невядома. Я думаю, што, мажліва, ёсць нейкія сеткі ўзаемадапамогі, на жаль, пра якія, я не ведаю, альбо калі б ведала, я б не магла гэта казаць публічна. Я шчыра не ведаю. Паўтаруся, што Алівія Хелпорг працуе ў тым ліку на Беларусь, то бок прынамсі пазваніць, напісаць і атрымаць псіхалагічную падтрымку можна. І я б казала, што гэта першы крок. Я вельмі раю, па-першае, заўсёды кажу ва ўсіх інтэрв'ю, калі ласка, памятай, што ты не адна, што заўсёды будуць жанчыны, якія табе павераць, цябе падтрымаюць. Гэта вельмі важна. Па-другое, варта разумець, што ўсё-такі вельмі важна гэта псіхалагічны стан. Таму што мы можам нават увесці закон о супрацьстаянні хатняму гвалту, але калі жанчыны па-ранейшаму будуць упэўнены, што гэта я вінавата, яны проста не будуць карыстацца гэтым законам, не будуць заяўляць. Таму, калі ласка, не адмаўляйце сабе ў падтрымцы, звяртайцеся за дапамогай, пішыце. Я ўпэўнена, што любая жанчына беларуская, якая называе сябе феміністкай, калі ёй напісаць у прыват, хоць у інстаграме, хоць у фейсбуку, яна не адмовіць у дапамозе, прынамсі перанакіруе. Гэта таксама важна разумець. Дзякуй вялікі за адказ. Я нагадываю, што вы можете задаваць свае пытанні у чаце, мы абавязкова на іх адкажам. А я б магла б яшчэ сказаць пра сферы. Вось гэта мяне таксама ўразіла. Так, зараз яшчэ напомню, што ў нас ёсць ссылка на справаздачу ў чаце Зума. І стрым будзе даступен для прасмотра на YouTube-канале прававой ініцыятывы. Так, сферы. Я пачала казаць, што ўвесну пачалі з'яўляцца гісторыі пра беларускія медыа, але я нават чытала, што часта вельмі якраз не толькі пра беларускі, агулам у свеце, у медыа і ў вышэйшых навучальных асновах вельмі распаўсюджаны харасмент. Але гэта не зусім так, таму што харасмент гэта не нейкая асаблівасць нейкай сферы, а гэта асаблівасць сістэмы, у якой мы жывем. І так, сферы абсалютна розныя, як я ўжо нагадвала, і гэта было таксама і для мяне вельмі, я была здзіўлена, і для
якраз такі жанчыны, якія патрапілі ў такія сітуацыі, што гэта і НДА сектар, і праваабарончы сектар, таму што туды нібыта, калі ты прыходзіш у НДА сектар ужо з нейкім адчуваннем, вось гэта, мабыць, нават цытата адной з калежанкі, што ты прыходзіш з адчуваннем бяспекі, ну таму што гэта НДА сектар, тут усе ведаюць, што такое права чалавека, і калі ты там сутыкаешся з парушэннем тваіх межаў, з заляцаннямі нейкімі, тады ну, нібыта яшчэ больш фрустрацыя, типу, а што адбываецца і што з гэтым можна зрабіць. Таксама важна сказаць, што гэта і пра беларускі бізнес, проста яго не так шмат, і не так шмат гісторыяў было, але былі. І таксама, бачыце, як мне самой цяжка сказаць, таму што нас вучылі не вынасі ссоры з ізбы, таму таксама палітыка. У палітыцы таксама гэта ёсць. І ў офісе, і ў кабінеце, і ў КС. Вау. Як вам здаецца, ну вось вяртаемся к пытанню, якое мы агучылі на пачатку нашай размовы. Чаму, як здаецца, тыя прекраснадушныя, прыгожыя людзі, якія, як яны самі сабе лічаць? Таму што яны прыгожыя і класныя, таму што яны робяць дабро, яны ж робяць класныя рэчы. Таму што гэта ўвогуле не лічыцца дрэнным? Я думаю, што так. Вось гэта тое, пра што мы таксама казалі, што пытанне змены нормаў. Мы кажам, што біць нікога нельга. Все кажуць, так, біць нікога нельга. Але тое, што я там дал падзатыльнік сваёй жонцы, гэта не лічыцца біць, я ж не біл ее, правда? Калі мы кажам пра харасмент, не, ну, канешне, вось гэта страшная сцэна, якую адразу можна намаляваць, як мужчына прям заламвае рукі жанчыне і там без яе згоды фізічна гвалціць яе, гэта, канешне, не. Ну, я ж не такі. Канешне, не. А тое, што я не думаю, як сябе адчуваюць, калі мяне жанчыны, тое, што я стаўлюся да жанчыны як да прадмета, бяру з сабой у камандзіроўкі ці на сустрэчы проста таму, што мне хочацца, а чалавек як бы працуе на цябе і наўрад ці можа адмовіць. І проста як упрыгожванне якраз такі ходзіць з табой. Вось у гэтым праблема, што гэта трэба назваць, што не, гэта не окей, гэта дрэнна. Таксама я б не казала, калі б это была толькі моя думка. Ну, зразумела, што мы ўсе па-рознаму як бы жывем, у нас розныя каштоўнасці, і зразумела, што мае каштоўнасці альбо моя чуллівасць да некаторых рэчаў, яна можа быць там больш гострая. Ну, не кажучы пра тое, што, напрыклад, я не зацікаўлена у інтарэсе з боку мужчынаў. Але калі пра гэта кажуць вялікая колькасць жанчын, тады гэта ўжо праблема. Вось, безумоўна, ёсць жанчыны, якія, я ўпэўнена, ну, скажуць, навошта ты ўвогуле гэтую тэму падымаеш, все ў парадку, не могу не привести гэтую цитату. Нас-то все женщины, которые с ним спали, счастливы и довольны. Окей. Ну, такое таксама можа быць, гэта выбор кожны. Я за той, каб быў выбор. Атрымліваецца ў гэтай сітуацыі у тых, у каго больш улады, а часцей за ўсё, на жаль, статыстыка кажа, это не я придумала, гэта мужчыны, тыя, у каго больш улады, яны гэтым карыстаюцца. Вось і ўсё. Пра ваше пытанне. Не вынасі сваё з ізбы. Я таксама атрымлівала каментары такія, што скажа прапаганда. Папаласкала ўжо прапаганда нармальна. Ужо 3 разы на жоўтых слівах за апошні тыдзень я была. У мяне пытанне, калі ўсё, што нас прыпыняе, гэта мажлівая публікацыя ў прапагандысцкіх СМІ, гэта ўсё, што нас павінна прыпыняць у гэтай тэме. Толькі з-за гэтага мы павінны пра гэта не гаварыць, тады ў мяне сумныя навіны. Не, гэта не так. Яны ў любым разе будуць паласкаць, будзе прычына ці не будзе. Але прынамсі я падумала, што я вось на Еўрарады інтэрв'ю давала цягам гадзіны, цэлую гадзіну. Ну вось я парадылася, што некаму прыйшлося у Беларусі праслухаць цэлую гадзіну майго інтэрв'ю, каб выразаць паўхвіліны і высцябаць, але чалавек праслухаў гадзіну. А раптам чалавек таксама нешта пачуе і падумае пра сваю дачку, пра сваю сястру, пра сваю маму, пра сваю жонку, якая таксама недзе працуе, у якой таксама ёсць начальнік. Так і жывем. Дзякуй вялікі, дзякуй за справаздачу. Калі у нас няма больш пытанняў няма, то будзем развітвацца. Дзякуй вялікі, калі ласка, азнаёмцеся са справаздачай. Таксама нагадваю, што гэта толькі маленькая частка вялікай працы, якая будзе наперадзе. Усім жанчынам жадаю бяспекі, безумоўна. Калі ласка, памятайце, што заўсёды ёсць у каго папрасіць дапамогі. Усім мужчынам жадаю шчасця, здароўечка, прачэкаць свае прывілеі і все-таки
ісці туды, куды мы ідзем, да дэмакратыі, роўнасці, павагі і свабоды. Дзякуй вялікі.